Можа, за добрага чалавека нехта і адважыцца памерці. Бог даказвае сваю любоў да нас тым, што Хрыстус памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Паважаныя жанчыны, умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, дарагія парафіяне, слухачы нядзельнай пропаведзі. Так распачынаю разважанне наша ад слоў святога Паўла, апостола, скіраваны да нас з паслання да рымлянаў, другое чытанне мы это праслухалі, дзе Павел паказвае, што Бог даказаў нам сваю любоў праз тое, што Христос аддае сваё жыццё за нас. Гэта новы Адам. Мы ведаем, што праз наступствы граху Адама і Евы мы перажываем дысгармонію ў сваёй чалавечай прыродзе. Ганарлівасць, пажадлівасць вачэй, пажадлівасць цялесная. Паміж мужчынам і жанчынай трываюць няспынна не гармонія і недасканалая любоў, а змаганне за любоў сапраўдную. І вельмі складана і мужчыну, і жанчыне будаваць гэтыя адносіны, таму што кожны з нас нясе свой цяжар, наступствы сваіх грахоў, альбо грахоў таксама продкаў. І Христос для нас дапамога. Христос ёсць ідэал, Христос ёсць крыніца сапраўднай вады, жывой вады. Езус, Божы Сын, это новы Адам. І ўсе мы, як і жанчыны, так і мужчыны, павінны чэрпаць з крыніцы жывой вады, якім ёсць Езус. Толькі Езус можа адбудаваць нашу грэшную натуру. Ён за нас памёр. Ён узяў усе наступствы нашых грахоў на сябе, усе пракляцці ўзяў на сябе. І ў ім нашае аздараўленне. У ранах Езуса аздараўленне нашых ран, пророк Ісая кажа. І сёння так прыгожа складаецца, што 8 сакавіка мы сёння молімся за жанчын, сёння ўглядаемся на прыгожае стварэнне, якія ёсць жанчына, і праслаўляем Бога за гэта. Ну і хацеў бы, каб мы паразважалі, мы, мужчыны, зрабілі пэўны рахунак сумлення адносна нашых адносін да жанчын, а жанчыны адкрывалі сваю прыгажосць і памяталі, дзе самая галоўная крыніца іх прыгажосці і жыцця. Это Езус. Езус сустракаецца сёння ў Евангеліі Яна. Мы праслухалі гэту размову Езуса з самаранкай, з жанчынай, якая прыходзіць за вадой да студні Якуба і сустракаецца з Езусам. Езус пачынае з ёй размаўляць. Езус пачынае дакранаць яе сэрца, дакранае яе душы. Ніхто з мужчын бы нават і не дагадаўся, што ўнутры ў гэтай жанчыны. Прыйшла жанчына за вадой. Можа, і памог бы набраць вады, а не кожны мужчына даже і памог бы набраць вады, зная жизнь, да? Адзін бы прайшоў бы міма, і кто-то помог, другі, можа, і міма прайшоў бы, да? А Езус пачынае з ёй размаўляць пра іншую ваду і кажа ёй: жанчына, я магу табе даць іншую ваду. Я магу табе даць іншую ваду. Пра якую іншую ваду Езус ёй кажа? Яна разумее, што вось вада ў калодцы, ён яе просіць папіць, Езус кажа: вось я дам табе ваду. І кажа Езус такія словы: кожны, хто п'е гэту ваду, якую я магу даць, не запрагне, бо ад этой вады ты будзеш прагнуць ізноў. Але я маю ваду, і калі табе яе дам, не запрагнеш навекі. Вада, якую я дам, стане у чалавеку крыніцай вады, якая цячэ ў жыццё вечнае. Жанчына да канца не разумела, пра што Езус кажа, але такая перспектыва, якую ей нарысаваў Езус,
адразу абуджае сэрца і кажа: «Пане, дай мне гэтай вады. Дай мне гэтай вады, каб я не мела больш прагі і не прыходзіла сюды чэрпаць». Хачу найперш звярнуць нашу ўвагу на тое, як ввогуле Езус адносіўся да жанчын. Мужчыны, слухайце. Чытаем у Евангелии, што калі Езус прапаведваў і заканчваў пропаведзі, чытаем у Евангелии, што жанчыны ішлі за ім. Мноства людзей ішло за Езусам, але многія жанчыны ішлі за Езусам. Но, напэўна, Езус быў мужчына прыстойны, прыгожы, але не гэта прыцягвала жанчын да Езуса. Яны адчувалі сэрцам і душою, што гэты чалавек, гэты настаўнік мае ў сабе нешта, чым яны могуць заталіць свой голад душы, сэрца. А задумайцеся, якая найбольшая прага нашага сэрца душы? Чаго найбольш прагне сэрца чалавека? Любові. Так направда, мы ўсе у глыбіні сваёй душы, у глыбіні свайго сэрца, мы жадаем толькі аднаго, каб нас любілі, каб нас шанавалі. І гэта ёсць жыццё. Любоў — это ёсць жыццё. Пра якую крыніцу вады Езус кажа? Пра ласку Духа Святого. Дух Божий — это живая вода, это любовь Божия безмежная, дадзеная человеку, и николи не заканчивается. Сегодняшнее Евангелие мы короткую версию прочитали. Коли вы послухаете или почитаете длинную версию, то там такая еще больше глубокая размова Иисуса с самаранкой. И он пытает про ее штоденный быт. Там про мужа пытает. Оказывается, у нее уже не один муж был. Але што сталася? Не асуджаючы гэтай жанчыны, зададзім пытанне, чаму не адзін муж у яе быў? Езус глыбока глядзіць у яе сэрца і кажа, што любові ты не атрымала ні ад аднаго мужа. Прабачце, мужчына. А я табе дам сапраўдную любоў, кажа Jesús. І калі я дам табе любоў, не будзеш прагнуць навекі, зможаш жыць з другім мужчынам і выконваць свае абавязкі, так проста кажучы. Калі мы жывём у любові Божай, мы прымаем сваё жыццё, мы прымаем статус свой, сваё пакліканне. Таму што самая главная крыніца, якой мы жывём, это любоў Бога да нас. Мы ўсе галодныя гэтай любові, все, не толькі жанчыны. Мужчыны таксама. Адам згубіў сваю сувязь з Господом, глыбокую сувязь, і згубіў это подключение да крыніцы жыцця, якое ёсць Господь, ён згубіў, ён перастаў любіць любоўю Божай. Пачаў любіць, як мужчына, эгоизмом и гордыней. А читаем у Библии наступствы першароднага граху, господствовать над ёй будешь. Панаванне мужчыны над жанчыну — это проявление насилия, гвалту, гордыня. Мужчыны робім рахунок сумлення, як мы адносімся да жанчын. Это у нас у натуры мужской, дрэннай, скаженной грахом ёсць, і мы павінны быць гэта свядомы. За Езусам ішлі жанчыны. Давайте успомнім момент чужаложніцы. Чужаложніцы, якую Езус прабачае, якую хацелі на яго вачах забіць каменямі. Мужчыны схапілі камяні, не толькі мужчыны, там іншыя яшчэ падбадрывалі там у толпе. Яна грэшніца, яна блудніца, закідаем яе камянямі. А Езус кажа: жанчына, я не асуджаю цябе. Ён абараніў яе.
Ідзі больш не грашы, але жыві. Марыя Магдалена чаму асталася пад крыжам? Таму што Езус уратаваў яе ад зняволення, 7 дэманаў выгнаў з яе. Яна дасведчыла сапраўднай любові, которая не мела ніколі ні ад каго. Ніколі. Вы знойдзеце ў Евангеліі хоць адзін якісьці урывак альбо момант, у которым Езус праявіў некую агрэсію да жанчын. Крычаў на яе, там, допустим, да, альбо там ударыў яе, альбо абазваў. Езус гневаўся, але больш на мужчын гневаўся. На фарысею кніжніка. Говорю, вы племя там. Да? Для нас это прыклад. Мы павінны у Езуса не толькі вучыцца, а у Езуса чэрпаць. Мы, мужчыны, у Езуса павінны браць эту любоў і павагу да тых, хто нам дадзены побач нас, жанчыны. Прабачце, я зараз не асуджаю мужчын, але як святар я сколькі слёз жаночых выслухваю і крыўдаў адносна мужчын нас. Я себе тоже до этой категории ставлю. Я тоже не без греха в этой справе. Я тоже мужчина. Сколько слез, потому что мы не умеем любить. Мало того, что не умеем любить, мы их крывдим. Мы можем сегодня, знаете, кветками обдорвать, там, слать смс-очки, подарунки там раз в год проявляются, может, 2 раза в год на день рождения, да? А кожный день, як ты относишься, мужчина, до своей мамы, до своей сестры, до своей жонки, до дочки. Это пафос такий 8 сакавіка, який назирається на ринках, де ми купляємо подарунки, даримо, все это пригоже, да? Але чому він заканчивается 8 сакавіка? 9 сакавіка уже жанчыны зноў жывуць у своей шэрай штодзённасці і пра іх забываюць. А падзякаваць за то, што тебе снеданне добрае зрабіла жонка. Падзякаваць за тое, што яна цябе абсцірвае, што памагае, што разам з тобой. Мы пра гэтыя рэчы забываем. Простыя рэчы, а? Але ў гэтым і паказваецца любоў і павага да жанчын. Езус – крыніца сапраўднай любові. Езус – ідэал. І калі мы, мужчыны, хочам сапраўды быць дастойнымі хрысціянамі, мы самі ніколі не выйдзем на той узровень адносін у грамадстве, асабліва адносін да жанчын. Ніколі не выйдзем без Господа, без Езуса. Ніколі. Толькі ласка Езуса, аздараўляючая ласка сэрца мужчыны, яго розум, ягоныя эмоцыі і абуздавшую страсную прыроду мужскую, можа вывесці нас на мужны уровень. Ну, пра гэта трэба казаць. Наша мэта ісці да святасці. Адносна нас, мужчын, мы павінны дарастаць, дзякуючы Божай ласцы і моцы Езуса, которая нас обновляе, уподобняться до Езуса. Калі мужчыны вельмі часта кажуць: «Ойча, ну вот жанчына, моя жонка мяне не слухае, яна не подчиняется Слову Божьему, потому что в Слове Божьем сказано: жонка павінна подчиняться своему мужу». Правильно там сказано. А ты дочитал до конца? Где написано, что муж повинен любить свою жонку, як уласное тело, як Христос полюбил костел. Ты дочитал это, нет? Ты за этим что-то сделал? Как она тебя любила и шановала, и тебя слухала. Про это мы вторую часть забываем. Бо мы эгоисты, мы от кого-то что-то требуем. Езус каже, Бог есть духом,
І хто поклоняється йому, повинен поклонятися у духу і правді. Нам треба стати у правді перед Господом. Нам, мужчинам, треба стати у правді, що ми не вміємо любити без Господа, мы не умеем шановать и даже не умеем признавать свои помылки. Вот станьте у правде, мужчины. Перед Богом станьте у правде. Покайтесь за это. Вот коли твое сердце перестане быть жорстким, как мы сегодня у рефрені молились, не робите жорсткими серце ваше. Коли мужчина перестане быть жорсткого сердца, упартым, пробачьте за слово, твердолобым и гордецом, и дозволить Христу менять его сердце, вот тогда жонка от тебя никуда не уйдет. Тогда жонка от тебя не отделится никогда. Потому что она тебе дадена як помощница. И шануй її як власне тіло, так як Христос полюбив костюм. Мало того полюбив, життя своє віддав за кожного з нас. Где-то уровень любові. Єзу, дай нам живої води. Може, у першу чергу нам, мужчинам, дай живої води. Каб ми жили самі, каб ми горели самі, любили самі, як ти. А тоді ось ця пригожая частка нашего громадства, жанчыны, да, яны будуць больш бяспечныя, больш будуць себе свабодна і прыгожа адчуваць. И жанчынам у конце скажу. Мужчины, не ревнуйте, потому что это правда. Никто, кроме Иисуса, никогда, николи до вас не будет так верный, так любячий, так пробачаючий, як Його. Никто. Это ваш самый главный жених, это ваш муж, это ваш наставник, это ваш Господь. І трымайтеся Господа. І серце свою душу Иисусу доверьте 150%. А Он остальное вам поможет пережить. Все ваши тяжкости. Реализовать ваше покликание, супружество или монашество, или другие статусы, какие вы выбрали. Только помните, где крыница живой воды. Иисус Христос, Сын Бога Живого. Аминь.